Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння ў нас гуляюць прадстаўнікі аднаго з найважнейшых і традыцыйных слупоў прававой сістэмы нашай дзяржавы. Давайце знаёміцца. Слова капітанам. Калі ласка, Лідія. Добрый день. Добры. Сегодня с вами гуляют нотариусы Гомельской нотариальной округи. Цудоўна. Побач со мной находятся Алена и Лариса, и нашу команду мы назвали «Содружность». Цудоўная назва, дзякую. Вольга, ну а цяпер слова вам. Вітаю. Разом со мной сегодня Марина и Светлана. Цудоўна. Наша команда называется «Рамонак». Девизом нашей команды мы выбрали словы вядомого белорусского письменника Якуба Коласа «Трэба любіць, ведаць і шанаваць мову свайго народа». Дзякую. Ну што ж, у нас сёння цудоўныя каманды, садружнасць і рамонак. Цудоўны дэвіз. Дзяўчаты, давайце пачынаць. Я абедзвюм камандам жадаю перамогі. Шаноўныя ўдзельніцы, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага! Вітаю вас, шаноўныя гульцы, удзельнікі нашай тэлевіктарыны. Прывітанне вам, паважаная грамада, нашы дарагія тэлегледачы. Хай гэтыя хвіліны, праведзеныя разам, стануць для вас самымі прыемнымі ў гэты дзень. Трапных адказаў паасобку і ўсім разам. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслаў, і пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» каманды адказваюць на пытанні «Ці праўда што?». Варыянты адказу «Так ці не». Гэта своеасаблівая размінка, якая дапаможа кожнаму хутка ўключыцца ў гульню. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал і атрымаеце ва ўзнагароду 2 балы. Ну, а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. І балаў, на жаль, не прынясе. Адказы каманды шукаюць па чарзе. Ну а пачынае тая тройка, якая дасць адказ на беларускую загадку. Ходзіць па двары, на нагах кіпцюры, белае каменне нясе. І першая была каманда «Садружнасць». Лідія націснула кнопку. Як вы думаеце, якая адгадка? Мы думаем «Певень». Амаль што так, аднак певень же яйкі не нясе. Курыца. Ты курыца, ну вядома. Ну што ж, дзяўчаты, хоць і сказалі вы певень, прысудзім вам правільны адказ, падказвае мне наш эксперт. Вы пачынаеце першымі. Ці праўда, што на экране вятрак? Лідія, трэба прымаць рашэнне, так ці не? Гэта вятрак? Мы думаем «не». І гэта правільны адказ. Малайцы! Першыя 2 балы ў вашу скарбонку. Вы далі правільны адказ, бо гэта ветразь, а вятрак выглядае вось так. Дзякую, дзяўчаты. Наступнае пытанне для каманды «Рамонак». Ці праўда, што статут Вялікага княства Літоўскага служыў дапаможнай крыніцай у заканадаўстве многіх краін Еўропы? Вось гэта веды дэманструе каманда «Рамонак». Вольга, трэба прымаць рашэнне, так ці не? Мы думаем, что гэта так. І гэта правільны адказ. І вам 2 балы, малайцы. Ці праўда, каманда «Садружнасць», што ў слове «суддзя» замест пропуску пішацца апостраф? Лідія, так ці не? Мы думаем «не». І гэта правільны адказ. Скажыце, калі ласка, а што ж пішацца замест пропуску? ДЗ. Малайцы, дзяўчаты. Ну, а цяпер каманда «Рамонак». Ці праўда, шаноўныя, што на экране стрэмка? Вольга, як вы думаеце, трэба рашэнне прымаць? Час прайшоў. Што гэта
гэта не так. І гэта правільны адказ. Малайцы, малайцы, таму што гэта стрэмя, а вось стрэмка выглядае гэтак. Калі па-руску, то гэта заноза. Менавіта так падказвала Марына. Марына, дзякуй за вашы веды. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 4 і 4. Робім крок да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны удзельнікі будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Гулец адной каманды будзе супрацьстаяць гульцу другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Алена і Марына. Яны паспрабуюць перакласці сказ. Эти ботинки мне очень подходят по цвету. И первой была Алена. Алена, шановная, у вас есть 5 секунд подумать спокойно и агучить той сказ, які атрымаўся. Ну, на мой погляд, гэта будзе гучаць так. Гэтыя чаравікі мне вельмі падыходзяць па колеру. А канчатак, прабачце. Па колеры. А вось цяпер правільны адказ з невялікай дапамогай. Дзякую, дзяўчаткі, малайцы. Наступны сказ для капітанаў. Вольга, не марудзьце, бачыце, дзяўчаты рванулі наперад. Хочу пагладзіць 4 прастыні. Не ўдалося апярэдзіць Лідію. 5 секунд у вас ёсць. Спакойна думаем. Хачу папрасаваць 4 прасціні. Невялікая недакладнасць. У Вольгі ёсць шанс падхапіць гэтыя 2 балы. Хачу папрасаваць 4 прастыні. Ну, у гэтым конкурсе капітанскім нічыя. А вось Святлана усміхалася, таму што яна ведае, як правільна перакласці гэты сказ. Калі ласка, Святлана. Хачу папрасаваць 4 прасціны. Вось ён правільны адказ. Малайчынка, апладысменты Святлане. Балаў не налічваю, гэта дакладна. Ну а цяпер конкурс для Ларысы і Святланы. Святлана ўжо трэніроўку прайшла. Можна ли мне забраць пасціранае бельё? Так, Ларыса, у вас быў фальстарт. Вы націснулі крыху раней, чым я прамовіла сказ. Прабачце, давайте паслухаем Святлану праз 5 секунд. Ці можна мне забраць памытую бялізну? А вось гэта правільны адказ. Малайчына! Пакуль падлічваюцца балы, я скарыстаю гэтую паўзу і прапаную паслухаць нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, пакуль усё добра, спраўляецеся і са слайдамі, і з пытаннямі, і пераклады на належным узроўні, а матэрыял такі, што ў жыцці прыдасца ў зносінах па-беларуску. Усе ўжо будуць ведаць, што прастыня па-беларуску прасціна або прасцірадла, і беларуская часціца «ці», якой адпавядае рускай «лі», у пытальных канструкцыях у нас заўсёды стаіць у пачатку сказа. Ці ўсе зразумелі? Ну і добра, жадаю поспеху далей. Шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслаў, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. 6-6. А наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў з дапамогай падказак, якія мы падрыхтавалі. Гульцы выбіраюць з 3 варыянтаў правільны і залічваюць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманда памылілася, свой варыянт адказу даюць сапернікі і на падборы зарабляюць 2 ачкі. Гуляем далей. Справа ў тым, што пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. У нас такое няма. Будзем па чарзе пачынаць, калі пачынала адна каманда, то пачне другая. Ці зноў кароткае пытанне і вырашым. Як? Што вы мне прапануеце? Па чарзе. Па чарзе. Пачынала гульню ў нас каманда «Садружнасць», значыць, конкурс тлумачым пачынае каманда «Рамонак». Увага, першае слова. Тарпа. Што яно абазначае? Тарпа – гэта драўляная пасудзіна з вечкам і замком, той самы куфар. Стог сена для захоўвання пад адкрытым небам. Мяшок з даматканай тканіны.
Вольга, вам трэба прымаць рашэнне, бо час прайшоў. Скажыце, хто дасць адказ? На гэта пытанне буду адказваць я. Мы лічым, што тарпа – гэта драўляная пасудзіна з вечкам і замком. Куфар. Ну што ж, 3 варыянты былі. Вы, на жаль, выбралі неправільна. Нічога страшнага, дзяўчаты. Я думаю, што каманда «Садружнасць» паправіць становішча. Лідія, хто будзе адказваць? Адказваць буду таксама я. Так, капітаны бяруць адказнасць, калі ласка. Мы лічым, што тарпа гэта мяшок з даматканай тканіны. Як яны дружна гуляюць, калі нічыя, то і нічыя. А вось вы ведаеце, што такое тарпа на самой справе? Гэта стог сена, вось ён. А каманда «Рамонак» чамусьці адразу адмяла гэты варыянт. Цяпер вы будзеце ведаць. Ну што ж, чарга для слова камандзе «Садружнасць». Ну, слова «прыпол». Прыпол – гэта працэс ачысткі ад пустазелля. Пляцоўка для абслугоўвання самалётаў. Ніжні пярэдні край сукенкі або кашулі. Шановныя капітаны, трэба прымаць рашэнне. Лідія, хто у вас адкажа? Нас адказвае Ларыса. Прыпол – гэта ніжні пярэдні край сукенкі, кашулі. І гэта правільны адказ. Малайчына! Наступнае слово для каманды «Рамонак». Прыметнік. Сопкі. Што гэта значыць? Сопкі – гэта які лёгка разварваецца, рассыпісты. Які пры дзяленні на 2 не мае астаткаў. Які выклікае сон, хіліць на сон. Трэба аддаваць каму-небудзь права адказу. Як думаеце, хто гэта будзе? На гэта пытанне адкажа Святлана. Мы мяркуем, што сопкі – гэта варыянт А, які лёгка разварваецца, рассыпісты. Малайчынка! Я адразу чула, што у вас быў правільны варыянт, правільная версія. Ну што ж, каманда «Садружнасць», увага, увага, вам таксама прыметнік. Адрузлы. Што ён абазначае? Адрузлы – гэта той, хто ахвотна гатовы услужыць. Які страціў пругкасць, свежасць. Гэта ж свавольны, наравісты, з капрызамі. Лідія, я чую, што у вас ёсць некалькі версій, і хто сваю прапануе? Якая з іх найбольш правільная, як вы лічыце, чыя версія? Я думаю, што гэта версія Алены. Мы лічым, што слова «адрузлы» гэта той, які страціў пругкасць, свежасць. Вы маеце рацыю, малайчынка. Наступнае слова, няма часу. Працуем. Рондаль. І гэтае слова для каманды «Рамонак». Рондаль. Рондаль – гэта дамоўленая сустрэча. Вершаваная форма. Каструля з ручкай. Вольга, скажыце, калі ласка, хто ў вашай камандзе дасць адказ? На гэта пытанне адкажа Марына. Мы лічым, што рондаль – гэта каструля з ручкай, варыянтавая. Правільны адказ! Апошняе слова гульні, і яно для каманды «Садружнасць». Увага! Прыгожае слова. Лапун. Лапун – гэта сплаў медзі з цынкам. Тоўсты блін з тварожнай начынкай. Дахавы матэрыял у форме дошчачак. Дзяўчаткі, 5 секунд, на жаль, скончыліся. І трэба прымаць рашэнне. Лідія, якім яно будзе, гэтае ваше рашэнне? Хто будзе На гэта адказваць? пытанне адкажа Ларыса. Мы разважалі, прыйшлі да высновы, што лапун – гэта тоўсты блін з тварожнай начынкай. Ваша праўда! Відаць, не раз яны каштавалі лапуны. Было такое, так? Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы. Ад тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Рамонак» 12 ачкоў. Каманда «Садружнасць» выйшла ў лідары, у яе 15 балаў. Ну, а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем.
Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы, папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ж устойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманду, у якой пакуль менш ачкоў. Гэта каманда Рамонак. Вольга, зараз вы ўбачыце 6 канвертаў. Падумайце разам з дзяўчатамі, які вы возьмеце, і назавяце лічбу мне. Добра. Які? 3. Трэці канверт выбірае каманда Рамонак. Давайте глядзець, што ў ім. У голас зачытайце. Тварам да твару. Тварам да твару. Знаёмы выраз? Ну і цудоўна, запомніце яго. Паважаная Лідія, толькі 5 канвертаў засталося. Любы, акрамя трэцяга, ваш. Першы. Першы канверт. Прадзіраць пясочкам. Прадзіраць з пясочкам. Знаёмы выраз? Знаёмы. Шаноўныя капітаны, запішыце, калі ласка, вашы выразы. Тварам да твару у каманды Рамонак, у каманды Садружнасць прадзіраць з пясочкам. Запішыце і паслухайце, што вам трэба зрабіць. У вас будуць 30 секунд. За гэты час вы падрыхтуеце 3 адказы. У першым адказе павінна быць тлумачэнне гэтага фразеалагізма. Вы раскажаце, што ён абазначае. Другі адказ – гэта сказ з гэтым выразам. Ну, а трэці – гэта сінонімы з беларускай або адпаведнік з рускай мовы. Гэта значыць выраз, фразеалагізм з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Усё зразумела? Працуйце, калі ласка. Каманды падрыхтаваліся у лёгкім напружанні і ва ўсмешках. Гэта вельмі добра. Я бачу, што усміхаецца Святлана. Менавіта яна і будзе тлумачыць сэнс фразеалагізма. Які ён у вас быў? Мы разумеем, што сэнс фразеалагізма тварам да твару – гэта блізкая сустрэча з кім-небудзь. Ну, блізкае знаходжанне з кім-небудзь. Блізкая сустрэча, блізкае знаходжанне з кім-небудзь. Гэта правільны адказ. Малайчына Святлана, вам ужо 3 балы налічылі. Калі ласка, сказу прыклад. Паслухаем вас, Марыначка. Мы лічым, што тут падойдзе такі сказ. Нечакана ён сустрэўся з ворагам тварам да твару. Цудоўны сказ, абсалютна дакладна. Яшчэ 3 балы прыплюсавалі. Вольга, а ці падабралі вы сінонімы з беларускай або адпаведнікі з рускай мовы, калі ласка? Так, гэта будзе выраз-адпаведнік вочы ў вочы. Цудоўны адказ, Малайчына Вольга і выдатна падрыхтаваная каманда Рамонак. Беларусы скажуць яшчэ лоб у лоб, а расіяне могуць сустрэцца носам к носу. Дзякуй, дзяўчаты, у гэтым конкурсе вы набралі максімальную колькасць балаў – 9. Апладысменты. Цяпер давайте слухаць Садружнасць. Хто пачынае? Наш фразеалагізм быў прадзіраць пясочкам. Мы лічым, што гэта значыць разбіраць чысці ўчынак, ругаць, кагосьці, за штосьці. Да, ці вымаўляць за якісьці праступак ці якое. Вельмі добры, поўны адказ. Дзякую. Моцна сварыцца на каго-небудзь. Ну, Лідзія ўжо разабрала нават прычыны. З-за чаго гэта можна рабіць. Вельмі добра. Сказ хто прапануе? Сказ у нас будзе прапанаваць Ларыса. Сказ наш у тэму. На паседжанні дысцыплінарнай камісіі яе старшыня Вольга прадзірае ўсіх натарыусаў з пясочкам. Спецыяльны сказ падабрала, я б сказала, эксперт нашай гульні. Ларыса, дзякую вам за такі сказ. Ну і я так разумею, што Алена нам прапануе апошні адказ. Гэта сінонімы ці адпаведнікі, калі ласка. Мы лічым, што выраз адпаведнік фразеалагізма прадзіраць з пясочкам на рускай мове гэта прапісочыць. Прапісочыць, гэта правільны адказ. Яшчэ расіяне скажуць «снімаць стружку», а беларусы дададуць «мыліць шыю» і «даваць лазні». Дзякую вам, дзяўчаты, і ваша каманда. Каманда «Садружнасць» таксама ў гэтым конкурсе набрала 9 балаў.
Дзякуй вялікі камандам, пакуль рэдактары падлічваюць агульныя балы, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, цікавыя выразы выбралі для аналізу і ўдала спраўляецеся. Адным словам, сышліся сябры-сапернікі тварам у твар і дэманструюць вышэйшы ўзровень гульні. Так і далей трымаць. А фразеологізм «прыдзіраць з пясочкам» багаты на сінонімы. Напрыклад, такія, як выганяць матыліцу, даваць прыкурыць, а яшчэ даваць гарту, жару, чосу, пытлю і шмат чаго да таго. І нават перцу, да яшчэ з імберцам. Вось яно як. Жадаю вам поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 21 і 24 балы. Ну, а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што пакуль набрала меншую колькасць балаў. Гэта каманда «Рамонак». Дзяўчаты, для вас першае музычнае заданне. Слухаем. Янка мой соколик, помажи худшей. Ой, плыве, зникае, рушничок з очей. Любая Алена, я ж воды боюсь. Поцелуй спочатку, бо я утоплюсь. Я б сказала, чараўніцы, спявачкі, цудоўны, не проста натарыусы. Гэта фантастыка, сённяшняя гульня. Дзякуй, дзяўчаты. Вядома, гэта гучала песня «Ручнікі» у выкананні ансамбля «Песняры». Музыка Міколы Пятрэнкі, а словы напісала Вера Вярба. Дзякуй, дзяўчаты, за цудоўнае веданне спадчыны, песеннай спадчыны песняроў. Каманда «Садружнасці», гатовы вы удзельнічаць у музычным конкурсе? Заўсёды гатовы, адказвае Ларыса, і слухаем песню. Песни журавлиным, крылом журавлиным, зорах суніцамі. Першым спатканнем і першым расстаннем горад мой сніцца мне. Родны мой горад, любоў моя, казка кахання чароўная. Ты, калі ласка, чакай мяне. З кожнай дарогі са шляху растайнага. У мяне проста няма слоў. Ці спявачкі гэта, ці натарыусы, і гісторыю ведаюць, і мову з літаратурай, і песенную спадчыну беларусаў. Дзякуй вялікі, малайчынкі. Вядома, 3 балы вам за гэты адказ. Гэта была песня «Родны горад», спявалі верасы, музыка Васіля Раінчыка, словы Уладзіміра Някляева. Дзякую. Паэтычнае заданне для каманды «Рамонак». Увага! Бывай, абуджаная сэрцам дарагая, чаму так горка, не магу я зразумець. Шкада заранкі мне, што ў небе дагарае. Калі ласка, Вольга, трэба прымаць рашэнне, хто адкажа? Адкажа Марына. Марына, калі ласка, шкада заранкі мне, што ў небе дагарае. На ўсходзе дня майго, якому ружавець. І гэта правільны адказ. Цудоўна, дзяўчаты, гэта верш «Бывай». А вось хто напісаў гэты верш? Трэба падумаць і даць адказ. Тады вы заробіце яшчэ 3 балы. Так хто ж напісаў гэты верш? Дзяўчаты спрачаюцца. Мабыць, гэта Куляшоў? Гэта Аркадзь Куляшоў! Дзяўчаты, каманда «Садружнасць», вам паэтычнае заданне. Гэта я з табой вечарую, туманамі цябе я чарую, Васількоў шапатліваю моваю Зачароўваю, зачароўваю. закалыхваю я цябе. Малайчынка, Алена, цудоўна, каманда «Садружнасць». Мы заўсёды гаворым хаця б 1 радок, так што ўсё правільна. 3 балы ў вашу скарбонку і апошняе заданне. Трэба назваць аўтара верша «Зачараваная».
Так, дзяўчаткі, трэба даваць адказ. Ёсць версіі? Акрамя Някляева нічога прапанаваць не зможам. Не змаглі, так? Не, дзяўчаты, гэта не Някляеў. Давайте паспрабуем спытаць у каманды рамонак. Ці ведаеце аўтара гэтага верша? Мабыць, гэта Вітка? Не, дзяўчаты, і не Васіль Вітка. Гэта Геннадзь Бураўкін. Гэта Геннадзь Бураўкін. Цяпер вы гэта ведаеце. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння ў гульні па-беларуску такі лік. 30 на 30. Вось гэта дык гульня. Хай у вас, паважаныя ўдзельніцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускага аўтара. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.